Вітаю вас, дорогие сябры. Сегодня мы снова на встрече с вами у такой хорошей компании за звукорежиссерским пультом Лариса Мараева, снимая нас на видео Вольга Груша. И сегодняшний мой суразмовца, поэт, редактор отдела редакторов дирекции вытворчости телевизийных программ Белтелерадиокомпании, вот такая долгая посада, режиссер Народного литературного театра «Живое слово» Олесь Мойский. Вітаю, Олесь. Прывітанне, Наум Яковлевич, вітаю ўсіх слухачоў і гледачоў тых, хто бачыць нас. Вельмі прыемна і гонар вялікі стаць госцем вашай праграмы, улічваючы, што мы працуем разам над некаторымі праектамі, а вось тут сёння выступіць і ў якасці вашага госця. Ну что ж, гэта мне таксама цікава, таму што вось такая наша прафесія, што кожны дзень пазнаеш нешта новае, і хоць мы працуем ужо вот пэўны час разам над адной праграмай, суразмоўцы, Олесь Мойскі, рэдактар гэтай праграмы, маёй аўтарскай праграмы. І мы знаёмы яшчэ з таго часу, калі Олесь працаваў у прэс-службе Белтелерадиокомпании. І вось даведваюся я пра нейкія новыя якасці, не толькі пра тэатр «Живое слово» я ўжо ведаў, не толькі пра тэатр «Живое слово», а вось я працытую такія радкі: «Берагоў не знойдзеш у маёй ракі, там харэі часам разбаўляюць ямбы, словы расцякаюцца, як вада у ракі, колькі не ўглядайся ў электрычнасць лямпы». Вось гэтыя радкі я прачытаў у часопісе «Маладосць». Яны належалі ў той час магістранту педагагічнага універсітэта імя Максіма Танка, Олесю Мойскаму. І вось, аказваецца, Олесь, вы яшчэ і паэт, і вось да свайго сораму я ведаў вашу журналісцкую працу, я ведаў тэатр «Живое слово», але не ведаў вашу паэтычную творчасць. Так, сапраўды, паэтычная творчасць яшчэ пачалася ў школьныя гады, недзе гадоў 15, паспрабаваў пісаць спачатку вершы, далей вось у студэнцкія гады на філалагічным факультэце БДПУ. Сапраўды, мы вывучалі розныя жанры, розныя кірункі, напрамкі літаратурнай творчасці, і тады я ўжо прыйшоў да прозы, а тэатр дапамог вось нешта спрабаваць ствараць і ў драматургіі. Ну а ў школе сапраўды гэта пачалося з таго, што настаўнікі заўважылі творчасць, у першую чаргу Інна Яковлевна Бронштейн, дачка вядомага літаратурнага крытыка, рэпрэсаванага ў 30-е гады. Вось, яна ў мяне не выкладала гісторыю, бо яна настаўнік гісторыі, але яна цікавілася маёй літаратурнай творчасцю. Яна, атрымліваецца, была кіраўніком навуковай працы па гісторыі, якую я пісаў у школьныя гады. Ну і іншыя настаўнікі таксама ўбачылі, вось, пачытаўшы мае вершы, параілі іх аддаць, цікава так, у газету «Царкоўнае слово», таму што адныя, працытую колькі радкоў, напрыклад, вершы былі такого кшталту, як «Я стаю на святой зямлі, просты драўляны крыж, не чалавек, не Гасподь, хтосьці недзе паміж». Ну і гэтак далей. Але рэдактарка вось гэтай газеты сказала, што мы не надрукуем твае вершы, таму што як жа так, не можа крыж размаўляць, а званы спяваць у тваіх вершаў. І тады у паэзіі якраз ўсё магчыма. Гэта мяне пераканала сапраўды, што адухаўляць нейкія рэчы, рабіць нешта немагчымае на першы погляд, гэта цікава. І вось так вершы яшчэ больш сталі з'яўляцца ў жыцці. Вось. Ну і пасля друкаваліся так сапраўды, акрамя часопіса «Маладосць» былі і часопіс «Бярозка», напэўна, першы часопіс, які надрукаваў першы верш, а пасля і падборку вершаў, і у газеце «Літаратура і мастацтва». Вось. Ну і, як я сказаў, далей уже была проза, драматургія, вось так. Ну, пра драматургію мы яшчэ пагаворым, тым больш, што ёсць нагода, тэатр «Живое слово», але перш за ўсё хацелася б даведацца вось такую акалічнасць. Я добра ведаю педагагічны універсітэт імя Максіма Танка, і часта там бываў і выступаў, і выкладчыкаў многіх ведаю. І, канешне, там абсалютная бальшыня студэнткі.
Як сябе пачувалі хлопцы вось на гэтым філалагічным факультэце? Колькі вас было на курсе? На курсе нас было, ну, напэўна, чалавек 7, улічваючы, што увогуле на курсе, скажем так, ну, болей за 100 чалавек тады было, менавіта факультэта тады яшчэ беларускай філалогіі і культуры, дзе былі усе спецыяльнасці, звязаныя з беларускай мовай і літаратурай. Зараз гэта філалагічны факультэт, у якім і руская, і беларуская філалогія суіснуюць. Вось, а тады сапраўды рыхтавалі і шмат настаўнікаў беларускай мовы і літаратуры, і былі ў нас падвойныя спецыяльнасці, у маім выпадку гэта журналістыка, сапраўды, а сярод дзяўчат пачувалі сябе вельмі утульна і з нейкім такім гонарам, што аднойчы прымусіла нас, хлапцоў, стварыць сваю студэнцкую газету. Менавіта хлапцы, студэнты, назвалі яе «Студэнтка». Вось, у якім мы дазвалялі сабе, напэўна, крыху перабольшваць і не крытыкаваць, жартаваць з дзяўчат. Вось, ну, цікава, пасля гэтая газета на адным з конкурсаў «Зімовая журналістыка», які праводзіў БДУ, сярод студэнцкіх выданняў розных устаноў рэспублікі, была названа другой факультэцкай газетай у рэспубліцы. Саступілі мы толькі журфаку БДУ, зразумела. Вось. Але гэта было нейкім такім гонарам, што твая газета, і напэўна з гэтага пачалася такая журналісцкая творчасць, бо сапраўды выкладчыкі многія дапамагалі у развіцці вось нейкіх літаратурных здольнасцяў. Памятаю, што удзельнічаў я ўжо з прозай, паспрабаваў, это быў час, ужо ад вершаў перайшоў да прозы, і на нейкія конкурсы аддаваў, і паэзія ніколі не перамагала, а проза давала ўвесь час нейкія прызы. Там, напрыклад, першы на той момант рэспубліканскі конкурс студэнцкай творчасці «Брамамар», што арганізавалі ў БДУ, вось я быў першым лаўрэатам у намінацыі «Проза». Вось. І вот журналісцкая дзейнасць і проза неяк спалучаліся ў жыцці. Я быў галоўным рэдактарам той студэнцкай газеты, таксама там друкавалі творы і нашых выкладчыкаў, і гэта і на той момант быў Яўген Гарадніцкі, і Мікола Шабовіч, вось, і студэнцкія таксама творы, як заўважыце, выкладчыкі таксама мужчыны друкаваліся ў гэтай газеце. Вось, ну, была такая вось палітыка нашай студэнцкай газеты. Вось, і напэўна тады з'явілася жаданне працаваць у журналістыцы. Тады я прыйшоў, дарэчы, на практыку, журналісцкая практыка ў нас была на канал «Культура» беларускага радыё, пасля першы нацыянальны канал, другая мая практыка была знаямляльная, пасля вытворчая, паспрабаваў сябе ў якасці радыйшчыка, карэспандэнта. Вось, неяк у школьныя яшчэ часы і студэнцкія гады друкаваўся у газетах, у розных газетах. Там была і настаўніцкая газета, і «Раніца», і СБ «Беларусь сёння». Розныя такія карэспандэнцкія нататкі рабіў. А тут паспрабаваць сябе у якасці радыёжурналіста, спадабалася працаваць з голасам. У той час прыйшоў у тэатр, і гэта было цікава у якасці такога эксперыменту. Ну, а пасля ўжо наступнай прыступкай неяк стала тэлежурналістыка. Ну вось гэта цікава, конечно, таму што тады досыць скептычна некаторыя ставіліся да таго, што вось у педагагічным універсітэце існуе спецыяльная журналістыка, хаця вот Сергей Трафілаў у свой час ён прыйшоў на радыё Беларусь, а цяпер вот працуе, быў галоўным рэдактарам газеты «Культура». Вось, так што журналістыка на педагагічным універсітэце, у педагагічным універсітэце дала свой плён, хаця я лічу, і мы пра гэта гаварылі, што журналістам можна стаць, не атрымаўшы, так сказаць, спецыяльную адукацыю. Галоўнае тут тое, да чаго імкнецца душа, тое, што хочацца сказаць. Ну, а вось тэатр «Жывое слово». Пра сам тэатр мы пагаворым крыху пазней, а цяпер пра тое, як вось ты прыйшоў у тэатр «Жывое слово».
Так, сапраўды гэта адбылося ў 2007 годзе на першым курсе маім. Мой аднагрупнік Леонид Падукоў даведаўся, што ёсць такі тэатр ва універсітэце, прапанаваў туды прыйсці. Вось так я трапіў у тэатр, і гэта было тое асяроддзе. Я навучаўся ў рускамоўнай школе, вось, у рускамоўнай сям'і, вось, і тэатр гэта была тая магчымасць адчуць мову не толькі па кнігах, не толькі праз беларускую літаратуру у школе, вось, але і адчуць яе смак, пачынаючы ад прывітання, смачна есці за сталом і дабрана ж, калі адпраўляешся спаць, бо гэта тэатр, які не толькі рабіў пастаноўкі на беларускай мове, але жыў гэтай мовай, пры тым, што былі там студэнты самых розных навучальных устаноў. І зараз, калі мы паглядзім, то у тэатры ёсць і студэнты інстытута кіравання, і журфака БДУ, і Мінскага палітэхнічнага каледжа, і самых розных факультэтаў, фізіка-матэматычны, пачатковай адукацыі, факультэта прыродазнаўства, педагагічнага універсітэта. Не толькі філолагі, сапраўды, іх большасць заўсёды была, бо створаны тэатр быў на філалагічным факультэце. Але людзі розных спецыяльнасцяў, а ў мой год, калі я прыйшоў, там былі студэнты і радыётэхнічнага каледжа, і эканамічнага універсітэта, і ўсе імкнуліся да мовы, усе хацелі палепшыць сваё маўленне і прытым удзельнічаць у нейкіх імпрэзах, канцэртных праграмах, пастаноўках. Ну, вядома, калі ты толькі прыйшоў, то першае, што цябе паставяць, это наўрад ці будуць нейкія ролі ў спектаклях, гэта будзе гук, святло, хаця гэта таксама важная складовая частка пастаноўкі, і без чалавека на гуку і на святле немагчыма зрабіць спектакль. А пасля прыйшлі нейкія ролі другога плану, ну і нарэшце вось пад выпуск ужо былі і галоўныя ролі у спектаклях. Гэта быў спектакль «Афарызм» паводле твораў Владзіміра Караткевіча, як мы казалі, знітаваны з твораў Владзіміра Караткевіча, 90-годдзе якога мы адсвяткавалі вось не так даўно. І у нас кожнае пакаленне жываслоўцаў рабіла пастаноўкі паводле Владзіміра Караткевіча. І самае цікавае, што вось на той момант ужо выпускны мой курс, нас заставалася ў тэатры ўсяго 6 чалавек, улічваючы рэжысёра і мастацкага кіраўніка. Студэнтаў усяго 4 чалавекі, і многія запытваліся, ці існуе яшчэ тэатр, а ці робіце вы што-небудзь. І вось мы зрабілі такую пастаноўку, даволі эксперыментальную таксама. І на гэты спектакль, ведаеце, у нас невялікая камерная такая абстаноўка, аўдыторыя такая больш сямейная, і прыходзяць людзі, знаёмыя, сябры. Каля сотні чалавек змяшчае, напэўна, наша сцэнічная прастора, наша пляцоўка. І прыйшлі на прэм'еру гэтага спектакля столькі людзей, а ўваход быў вольны, таму што мы не асмеліваліся на той момант яшчэ нейкія кошты там на квіткі усталёўваць. І прыйшло у 2 разы болей чалавек, чым магла змясціць. Мы дастаўлялі крэслы, дастаўлялі нейкія лавы, людзі былі ў праходах, на падваконніках, людзі былі паўсюль, але у калідоры каля ўваходу стаяла яшчэ столькі ж людзей. І мы тады папрасілі людзей пачакаць, пагуляць, і праз гадзінку, калі скончыцца спектакль, прыйсці яшчэ раз. І наша прэм'ера адбылася двойчы. Як кажуць, мы сцёрлі пот з лба і выйшлі другі раз на сцэну і паказалі спектакль яшчэ раз. Гэта вось такі унікальны быў выпадак. Залаты час. Залаты час надышоў пасля, калі пачалі людзі прыходзіць, і вось на сённяшні дзень у трупе каля 20 чалавек. Вось, гэта даволі дастаткова, каб рабіць нейкія пастаноўкі, спектаклі ў 2 складах. Вось, а на той момант такая была крызісная кропка, але мы яе пераадолелі, і сапраўды пачаўся вось залаты час. І мне вельмі пашанцавала, што я стаў спачатку рэжысёрам, а пасля і мы вырашылі з Алесяй Сівохінай, што будзем разам кіраваць тэатрам, бо гэта вельмі зручна, вельмі цікавы такі тандэм у нас атрымаўся, што мы за гэты час паставілі 2 спектаклі, шэраг кампазіцый, канцэртных праграм,
і заўсёды вось рады, калі нас запрашаюць выступіць у школах, бібліятэках, музеях, розных фестывалях, фэстах, такіх як Ноч музеяў, фэст экскурсаводаў. Заўсёды запатрабавана жывое слова, якое гучыць не толькі са сцэны, але і падчас нейкіх фестываляў. Ну вось, калі мы гаворым пра жывое слово, я думаю, што з вялікай цікавасцю, напэўна, для радыёкультура можна гаварыць пра гэты калектыў, бо і Владзімір Трапянок, дырэктар канала «Культура», актыўна ўдзельнічаў у тэатры «Жывое слово», быў адным з кіраўнікоў таксама, і Святлана Чыжык удзельнічала як артыстка уже ў гэтым тэатры. Ну, мы пагаворым пра тэатр. Я нагадаю нашим слухачам, што сёння у нас госць, паэт, рэдактар аддзела рэдактараў дырэкцыі вытворчасці тэлевізійных праграм Белтэлерадыёкампаніі, рэжысёр народнага літаратурнага тэатра «Жывое слово» Алесь Мойскі, за гукарэжысёрскім пультам Ларыса Мараева і за пультам відэо Вольга Груша. Алесь, вот ты сказаў пра тое, што вось ты прыйшоў у тэатр і не так добра валодаў беларускай мовай, а я вот, рыхтуючыся да гэтай праграмы, пачытаў пра тэатр і знайшоў тваё інтэрв'ю у настаўніцкай газеце, дзе там вот Алеся Сівохіна расказвае, я не ведаў пра гэта, такі цікавы момант, што ёй даручылі чытаць вершы Навума Гальпяровіча, і яна, не валодаючы беларускай мовы, вот не ўсё зразумела ў гэтых вершах. А цяпер, наколькі я ведаю, ты заўсёды размаўляеш па-беларуску ў жыцці, так? Так, сапраўды. Вось. І Алеся таксама. І Алеся таксама. А у той момант кіраўнікамі тэатра, як я разумею, былі Юрась і Алена Чарэнкі, калі Алеся прыйшла ў тэатр, і да Юрася Валентиновича звярталася Алеся пра тое, каб ён патлумачыў амаль што ледзь не цераз слова, што ў вершы хацеў сказаць Навум Гальпяровіч. Я рабіў праграму, мы рабілі праграму «Суразмоўцы». Вось я не ведаў пра такі эпізод, што яна пачынала свой шлях да... Ну так, сапраўды, і калі я прыйшоў у тэатр, то нас заўсёды кпілі, крытыкавалі, папраўлялі, і маімі настаўнікамі, маімі кіраўнікамі тэатра былі Владзімір Трапянок, як вы узгадалі, і Наталя Кухарова, якая таксама працавала на той момант на першым нацыянальным канале беларускага радыё. І мы крыўдавалі студэнты, нехта хацеў сыходзіць, нехта сыходзіў, вяртаўся, злаваліся ўнутры на тое, што нас папраўляюць увесь час. Але зараз, сапраўды, я ўдзячны гэтым людзям за тое, што яны папраўлялі, за тое, што гэта дапамагала засвоіць мову і цяпер дазваляе карыстацца ёй у жыцці, працаваць на ёй, жыць на ёй. Вось, як казаў Рыгор Барадулін, жыць словам. Ну вось, «Жывое слово», калектыў, які вось сёлета святкуе свой юбілей, так? Так, у лістападзе быў створаны тэатр 1966 года Андрэем Андрэевічам Калядой, былым акцёрам Купалаўскага тэатра, пасля прарэктарам і педагагічнага універсітэта, але спачатку выкладчыкам кафедры, на якую яго запрасіў Фёдор Михайлович Янковскі, і захацеў, каб той далучыўся да працы з гуртком «Жывое слово» спачатку, аматарам роднай мовы, вось, а пасля стаў і прарэктарам універсітэта, і прарэктарам акадэміі мастацтва, якую ён скончыў у свой час. Вось, і Андрэй Андрэевіч Каляда вось быў такім заснавальнікам тэатра. У лістападзе ён яго стварыў, адпаведна у лістападзе вось наступнага года, 2021 у нас будзе юбілей, але увесь гэты сезон у нас 55-й юбілейны. Вось. А у Андрэя Андрэевіча, дарэчы, таксама прывітанне, у яго быў юбілей у гэтым годзе, ён плённа працягвае працаваць вось на ніве беларускай культуры, ён займаецца перакладамі, стварае аўдыёкнігі, ён, дарэчы, быў, як мне падаецца, першым, хто стварыў не проста аўдыёкнігу, а аўдыёзбор.
ён прачытаў творы Владзіміра Караткевіча на 8 дысках, тады яны выйшлі, і гэта, мне здаецца, ён быў першым, хто гэта зрабіў, а зараз вось нядаўна, на днях, можна сказаць, выйшла кніга, яго пераклад «Хаджэнне па муках» вось Алексея Толстога. Таму мы з ім сустракаемся, гэта чалавек, а кожны кіраўнік тэатра, ён дае свой нейкі такі пасыл, натхняе на працу, і кожная сустрэча з Андрэем Андрэевічам, яна пераконвае і дае зразумець, для чаго быў створаны гэты тэатр. І ён распрацаваў сістэму тады такіх трэнінгаў, як ён іх назваў 5R, гэта перад кожнай рэпетыцыяй трэба размяцца, раздыхацца, разартыкулявацца, разгучацца, вось, нешта я прапусціў, неістотна. Мы працуем са студэнтамі з таго часу, і мы, нашы папярэднія кіраўнікі, выкарыстоўвалі гэта, каб паставіць добры голас, дыханне, пасыл з тэатральнай сцэны. Мы ніколі не працуем з мікрафонам, мы заўсёды класічна дасылаем вось голасам свае думкі, пачуцці, а пасля Андрэй Андрэевіч перадаў кіраўніцтва сваім вучням, як я сказаў, Юрасю і Алене Чарэнкам, і калі мы сустракаліся з Юрасём Валентинавічам, ён таксама сказаў, што напэўна, тэатр да гэтага часу існуе, і ён цікавы студэнтам і гледачам тым, што ён адметны. Ён, напэўна, адзіны аматарскі тэатр у краіне, які працуе выключна на беларускай мове. І не трэба імкнуцца за масавым гледачом. У нас ёсць свой элітарны глядач, які прыходзіць, і ён ведае, што чакаць ад гэтага тэатра, што гэта будуць, у адрозненне ад прафесійных тэатраў, заўсёды жывыя эмоцыі. Можна, як казаў Ніл Елевіч, 100 разоў на слове збіцца, 100 разоў бы дараваў хутчэй, чым паперку адгарадзіцца ад гарачых твараў і вачэй. Могуць збівацца людзі, могуць памыляцца, але гэта заўсёды жывыя эмоцыі. У прафесійных тэатрах усё ж такі спектакль адыгрываецца ўжо на нейкім аўтаматызме, мне падаецца, а тут ты ніколі не ведаеш, якім ён будзе. Кожны раз спектакль будзе гучаць па-новаму. І людзі, якія прыходзяць, гэта за 55 гадоў, гэта шмат пакаленняў выпускнікоў, якія заўсёды прыходзяць на прэм'еры, на нейкія вечарыны, шмат традыцый у тэатра, яны іх таксама падтрымліваюць, і мы іх падтрымліваем. Вось, яны прыходзяць да нас, і прыходзяць сябры тых студэнтаў, што зараз займаюцца, іх блізкія, родныя, знаёмыя. Вось. А маімі непасрэдна ўжо настаўнікамі былі Наталя Кухарова і Владзімір Трапянок, якія пасля перадалі вось кіраўніцтва Алесе Сівохінай і мне. Ну што ж, я вот памятаю, калі у Новаполацк прыязджаў тэатр «Жывое слово», я тады працаваў там уласным карэспандэнтам беларускага радыё, тады рабіў матэрыял пра гэты тэатр, пра гэтыя гастролі, вось тады з Чарэнкамі я і пазнаёміўся, можа тады яны і вершы потым мы давалі чытаць удзельнікам тэатра. Вось гэта было сапраўды радасная такая сустрэча, таму што прыехалі са сталіцы, прыехалі маладыя людзі, прыехаў такі аматарскі тэатр, які працаваў на беларускай мове, і ў школах сустрэчы былі. Дарэчы, вось у вас існуюць нейкія кантакты і сёння са школамі? Так, сапраўды, калі мы пачынаем ад нейкай такой гастрольнай дзейнасці, нейкіх выступленняў, то ў той час, калі Юрась Чарэнка і Алена Чарэнкі былі студэнтамі, а можа і яшчэ раней, тады было лягчэй па Савецкім Саюзе вандраваць, не толькі ў Новаполацку, тэатр быў і ў Запаляр'і, мне здаецца. Ну, па фотаздымках мы бачым, што ў розных краінах, у розных абласцях, і мы ў свой час таксама закранулі гэта Віцебшчыну, мы амаль усю аб'ехалі, ў кожным раёне выступаў тэатр, і па ўсёй Беларусі гастралявалі. Звычайна гэта запрашаюць школы выступіць, і мы, у прынцыпе, і зараз
можа быць, менш гастралюем, але па мінскіх школах дакладна заўсёды і да дня роднай мовы, да дня тэатра, да розных з розных нагод, ды і проста так нас запрашаюць з тэатрам, каб паказаць канцэртную праграму, нейкую кампазіцыю, і мы спрабуем, каб дзеці не толькі з падручнікаў прачыталі творы, але і пачулі, што беларускай мовай цікавяцца моладзь, цікавяцца студэнты такімі, якімі яны будуць праз некалькі гадоў, што гэта сучасная з'ява, што гэта можа быць цікава прагучаць са сцэны. І калі мы у зале школы зацікавім хаця б аднаго-двух чалавек разгарнуць кнігу не па праграме, хай это будзе нейкае пазакласнае чытанне, або пасля звязаць свой лёс з мовай, з літаратурай, то гэта ўжо дасягненне, сапраўды. Вось. І мы таксама выступаем яшчэ і ў музеях, і бібліятэках. У нас ёсць добрыя сябры, якія нас заўсёды запрашаюць, і ў літаратурным музеі Максіма Богдановича, і дзяржаўным літаратурным музеі Янкі Купалы, бо дзе мы чытаем творы класікаў згаданых, вось, і удзельнічаем у розных імпрэзах. Вось. Музеі, так, і бібліятэкі таксама часта рыхтуюць нейкія імпрэзы, і наш тэатр, ён такі мабільны, ён заўсёды гатовы хутка прыехаць, падрыхтаваць нейкую праграму па творах тых, якія актуальны ў дадзены час, і ты, які ўвогуле актуальны заўсёды. Ну, вось, калі мы гаварылі пра драматургію, я вось цяпер, так сказаць, як кажуць, раяль у хмызах, я гляджу вось кнігу, дзе па папярэдняй размове я даведаўся, што апублікавана п'еса твая, так? Так, сапраўды, менавіта тое, што я займаўся ў тэатры, дапамагло ствараць нейкія папрацаваць у драматургіі. Спачатку гэта былі нейкія невялічкія замалёўкі, гэта былі нейкія мініяцюры, якія пасля перараслі ў цэлую п'есу, якая вось, да, сапраўды выйшла ў альманаху кінематаграфічнай прозы «Адваротная перспектыва», якая выйшла і ў Мінску, і ў Санкт-Петербургу. Гэта адзіная моя п'еса ў гэтым зборніку, дзе ў асноўным на рускай мове творы, адзіная на беларускай мове. Вось. Атрымліваецца, яна называецца «Христос под водой», і гэта, ну, напэўна, прыйсці да драматургіі было мне складаней, чым там пісаць вершы, прозу. Вось. І цікава так, што гэта п'еса была пастаўлена ў нашым тэатры. У нас ёсць такая вечарына ўласнай творчасці «Атрасіны», дзе студэнты могуць атрасаць сваю за год творчасць, вершы прыносіць свае, нейкія песні, і яны будуць уключаны ў канцэртную праграму. Ну і аднойчы я вось прынёс п'есу, і мы таксама яе зрабілі, паставілі ў якасці такога эксперыменту. Вось. Незвычайна яна ў тым, што яна створана для п'есы дзіўна, але ў эпісталярным жанры. Яна натхніла на яе стварэнне перапіска Францішка Багушевіча, якую я прачытаў. Вось. І захацелася стварыць вось такі твор, менавіта другая палова 19 стагоддзя, беларуская мова забаронена, вось, але у адной з гімназій ствараецца гурток аматараў беларускай мовы, пра тое, што мы казалі, як і наш тэатр у свой час, дзе дзяўчаты чытаюць вершы на беларускай мове, але, ну, такая дэтэктыўная гісторыя атрымалася збольшага. Ну што ж, гэта цікава. Ну, я нагадаю нашим слухачам, што паэт, рэдактар аддзела рэдактараў дырэкцыі вытворчасці тэлевізійных праграм Белтэлерадыёкампаніі, рэжысёр народнага літаратурнага тэатра «Жывое слово» Алесь Мойскі у нас у прамым эфіры канала «Культура». І, канешне, калі я пачынаю гаварыць
редактор отдела редакторов дирекции вытворчасти тэлевізійных праграм Белтэлерадыёкампаніі, а мы яшчэ ні слова не сказали про нашу работу, про тое, что я ведаю, я уже говорил нашим слухачам, что вось я познаёміўся з Алесем, калі ён быў у пресс-цэнтры Белтэлерадыёкампаніі, Алесь прыязджаў, фотаграфаваў тут і гэтак далей, і все-таки напэўна імкнуўся да самастойнай нейкай творчасці, і вось канал третий Беларусь 3 нарэшце займеў рэдактара, вось які удзельнічае і стварае праграмы на тэлеканале Беларусь 3. Так, сапраўды, калі я прыйшоў на тэлебачанне, гэта здарылася у 2015 годзе, праводзіўся кастынг на Беларусь 2, тады быў такі праект «Хачу тэлевізар», ён і ёсць зараз, напэўна, але тады стварылася такое рэаліці-шоу, дзе можна было сябе паспрабаваць, і шоу я туды менавіта як хацеў быць спартыўным каментатарам. На беларускай мове іх было мала, здавалася, што валодаю нейкімі звесткамі і ў біятлоне, і ў футболе, і хацелася сябе рэалізаваць як спартыўны каментатар. Але цягам гэтага рэаліці-шоу мяне заўважалі менавіта як таго, хто будзе працаваць за кадрам, хто піша добрыя тэксты, і так і атрымалася, што ў прынцыпе я дайшоў да фінала гэтага праекта, мне прапанавалі пасля яго прыйсці ў прэс-службу працаваць, дзе таксама вялікі кавалак працы быў за кадрам, а паралельна з гэтым, дзякуючы рэжысёру Алені Мужыченка, вядучаму Дмітрыю Карасю, якія працавалі тады на гэтым праекце якраз такі «Хачу тэлевізар», яны далі магчымасць паспрабаваць сябе творча ў якасці аўтара сцэнарыя праграмы «Тэлебарометр». Мне удалося прыўнесці беларускую мову ў гэты праект, вось, што я лічу таксама добрай такой з'явай. А сапраўды, вось, не так даўно адносна тэлеканал Беларусь 3 даў магчымасць сябе паспрабаваць на розных праектах. І самае цікавае, што на розных праектах ёсць магчымасць рэалізавацца творча з розных бакоў. Напрыклад, у праекце «Святыні Беларусі» я працую за кадравым тэкстам, як чалавеку з тэатра народнага літаратурнага. Гэта вельмі цікава папрацаваць са сваім голасам. На праекце «Навіны культуры» ўжо ёсць магчымасць паспрабаваць сябе не толькі ў якасці рэдактара, але і корэспандэнта, калі ты сустракаешся з цікавымі людзьмі, ёсць магчымасць з імі паразмаўляць, і калі у літаратуры і у тэатры неяк і адукацыя дапамагала, і праца ў тэатры, то тут паглыбляеш свае звесткі і ў выяўленчым мастацтве, і ў кіно, і ў музыцы. Вось. Ну і нарэшце праект «Суразмоўцы», пра які мы згадавалі, гэта ўжо іншы нейкі бок, гэта магчымасць папрацаваць у якасці сцэнарыста з праграмай, я не скажу у жанры інтэрв'ю, хутчэй гэта такая гутарка, зноў-такі з цікавымі людзьмі. Калі на Умяклішу згадаеце, то вось мая мара быць спартыўным каментатарам вось перасяклася з тым, што ў госці да нас прыходзіў Алесь Камароўскі, які быў першым спартыўным футбольным каментатарам у Беларусі, які пачаў каментаваць матчы на беларускай мове. Для мяне гэта было вельмі цікавае знаёмства. Вось, можа, праанансуем, што ў гэтую суботу выйдзе выпуск «Суразмоўцаў» з Вольгай Паўлючэнка, з пісьменніцай, журналісткай. Калі я пачаў працаваць на праекце «Навіны культуры», то вось за апошні год даводзілася вельмі часта сустракацца з мастакамі-графікамі. Мне, як чалавеку з філалагічнай адукацыяй, заўсёды цікавіла, як ілюстратары ствараюць свае мастацкія творы для кніг. І за апошні час давялося пабываць і на выставе Арлена Кашкурэвіча і Васіля Шаранговіча, і сустрэцца і паразмаўляць з Віктарам Мікітам, з Уладзімірам Вішнеўскім. Усе гэтыя графікі, ілюстратары, яны ілюстравалі любімыя кнігі таго ж Уладзіміра Сямёнавіча, якога мы згадавалі. Вось. І
Ольга Паўлюшенко, якая прыходзіла до нас у госці, выпусціла кнігу, а ў мяне вот за гэты год з'явілася такая ідэя, вось цікава было паформіць усе гэтыя сустрэчы, вось расказаць пра гэтых людзей, тое, што не трапляла ў эфір, а яна ўжо гэта зрабіла. Выйшла кніга яе сустрэч з мастакамі, ілюстратарамі. Ну, я думаю, што і слухачы канала Культура, і гледачы тэлеканала Беларусь 3 з задавальненнем паглядзяць гэтую праграму. Вось. А знаёмстваў было ўжо за гэты невялікі час вельмі шмат цікавых і сустрэч, і адной з сустрэчай, якая была найбольш, напэўна, такой цікавай падчас маёй карэспандэнцкай працы, падрыхтоўкі сюжэтаў для праграмы «Навіны культуры», была з Васілём Зуёнкам. Вось. Гэта была сустрэча ўжо падчас вось гэтай эпідэміялагічнай сітуацыі, калі дадому да яго нельга было патрапіць, да нас таксама ён не мог прыехаць. Мы з ім проста сустрэліся ў двары яго дома. І гэта атрымалася так цікава падаць, пра яго зрабіць гэты сюжэт у тым плане, што гэта вельмі сціплы чалавек. Чалавек, які не імкнецца неяк разрэкламаваць сваю творчасць. Ён піша і кажа, што калі людзям гэта будзе патрэбна на гэта заўважыць, сам не хачу недзе прапіхваць свае зборнікі, шукаць спонсараў, выдавецтвы хадзіць, але ў яго двары яго ўсе ведаюць. І вось калі ён проста праходзіў па сваім двары, то мы заўважалі, што все людзі яго ведаюць, паважаюць, але сам ён чалавек такі па натуры вельмі сціплы. І мне як філолагу было таксама цікава даведацца пра вось філалагічнае пакаленне, пра тое, як з Геннадзем Бураўкіным яны на адным ложку ляжалі, галава да галавы, і сачынялі вершы у інтэрнаце БДУ. Вось. І шмат такіх цікавых сустрэч было за гэты час. Ну што ж, я думаю, што вось сапраўды тое, што яднае нас, вось і чаму ты прыйшоў у гэтую праграму, і я рады, што прыйшоў у гэтую праграму, таму што вось кожная сустрэча з чалавекам гэта адкрыццё. Гэта адкрыццё, гэта радасць, і як бы сябе не адчуваў, што б не тварылася вакол, заўсёды вот гэта свята. Свята, таму што пазнаваць людзей, знаёміцца з іх жыццём, знаёміцца з іх вачамі, чуць іх, бачыць, гэта, конечно, для журналіста, для творца вялікае шчасце. Вот я магу толькі прывесці прыклад, вот мы разам працуем, і вось гэтая праграма, вось гэтая наша сустрэча таксама для мяне адкрыццё, таксама нечым напаўняе мяне, і вот з'яўляюцца нейкія ідэі. І вот калі ты сказаў, што хацелася б вось табе пагаварыць і стварыць, можа быць, такую дайджест, калі можна так сказаць, пра мастакоў-графікаў, а гэта зрабіла Ольга Паўлюченко. Вось, так я табе магу падказаць, ты зрабі вось пра праграму «Суразмоўцы». Я думаю, што вось паглядзець збоку, паколькі ты вось бачыш больш, я удзельнічаю, я непасрэдна вяду гэтую праграму, а вось гэта падрыхтоўка да праграмы. Вось тое, што застаецца за кадрам, вось гэтыя сустрэчы, калі прыходзіць чалавек, як яго разгаварыць, як яго сагрэць сваёй увагай. Я, конечно, скажу, што ў гэтай праграме мне пашчасціла, хай гэта будзе таксама не тое, што рэклама, а ўсё-такі думкай пра гэтую праграму, бо калі мы з Натальяй Васильевнай Марынавай гаварылі пра стварэнне гэтай праграмы, то падсвядома ўзнікала такое пытанне, а першае, ці знойдзецца столькі людзей цікавых, якія размаўляюць на беларускай мове, якія вось адданыя беларускай культуры, а па-другое, наколькі гэта будзе цікава тэлегледачам. Але калі мы перад гэтым гаварылі пра тое, што вось у Ютубе, калі я праглядаў архіў, я ўбачыў, што, напрыклад, з Аксанай Бязлепкінай была гутарка, была толькі ў Ютубе каля 600 праглядаў. Гэта уявіць, што гэта адмыслова людзі глядзелі, то глядзяць. Вось недавно, калі была ў гэтую суботу праграма з дырэктарам музея Адама Міцкевіча Міколам Гайбам, ён патэлефанаваў і сказаў, што яму вся радня перазваніла, ўсе знаёмыя перазванілі, значыць, глядзелі гэтую праграму. І вось тое, што сам калектыў гэты, я хацеў бы сказаць, што і рэжысёр Дзіна, і Саша
аператор, і вось рэдактар, і да гэтага былі хорошыя рэдактары, і Тацяна Гаргалык, і Наталья Кузьміцкая. Вось гэта калектыў такі невялікі, але вось сапраўды гэта калектыў аднадумцаў, і мы хочам рабіць гэтую праграму цікавай, і я спадзяюся, што і новыя сустрэчы пакажуць і раскажуць пра нашых людзей, пра цікавых людзей, і гэта патрэбна, таму што гэтым мы таксама выхоўваем, мы гаворым працягні, калі ласка, такую фразу, што такое Беларусь. А да гэтага было ў пытанцы такое, што такое патрыятызм. Вот гэта патрыятызм, гэта Беларусь, гэта знаёмства з цікавымі людзьмі, якія раскрываюць сваю душу, якія раскрываюць сваё сэрца, і ў той жа час яны з'яўляюцца вось тымі праваднікамі нашай беларускай культуры. Так, сапраўды, гэта людзі, гэта могуць быць навукоўцы, там я знаёмы са шматлікімі літаратуразнаўцамі, і не закранулі яшчэ такі бок дзейнасці, тое, што я скончыў магістратуру, пасля аспірантуру, пісаў дысертацыю па творчасці Максіма Танка ў педагагічным універсітэце, удзельнічаў у многіх навуковых канферэнцыях, але гэта ўжо размова для іншай, напэўна, сустрэчы. Але вось тыя людзі, з якімі сустракаўся за гэты час на розных канферэнцыях, гэта сапраўды цікавыя людзі, якім ёсць пра што сказаць. Гэта і пісьменнікі, і навукоўцы, якія шмат працуюць у галіне беларускай культуры, і у нас ёсць магчымасць іх паказаць, гэтых людзей. Людзі, якія, можа быць, не навідавоку, якія робяць якасна сваю працу вельмі доўгія гады, а тут ёсць магчымасць пра іх сапраўды расказаць і пачуць іх. Ну і вось наколькі мне цікава, што людзі прыязджаюць не ў камандзіроўку, не па неяк, вот просто па замове дамаўляюся, чалавек Несцярчук прыехаў з Брэста, Славена Гаврылова прыехала з Полацка, Гайба прыехаў з Навагрудка. Гэта людзі, якія прыязджаюць на праграму, для іх это таксама. А Ірына Ляшкевіч з вёскі Столінскага раёна, з вёскі Рубель Столінскага раёна. Вось, і таму, конечно, я думаю, што вось само існаванне гэтага канала Беларусь-3, які распавядае пра культуру, і вось ваша праграма, у якой ты прымаеш удзел, навіны культуры, гэта таксама вялікі ўнёсак у выхаванне любові да сваёй радзімы, да сваёй культуры, да сваёй мовы. І, конечно, заканчиваючы гэтую гутарку нашу, я, конечно, хочу пожадаць табе плёну і тэатру «Жывое слово», і тэлеканалу «Беларусь-3», і нашай праграме ў тым ліку. І нагадаю нашим, я вот уже хотел сказать телегледачам, хотя наши гледачы будуць, таму што Вольга Груша размесціць гэты відэаматэрыял, а Ларыса Мараева, якую не ўбачаць, але якая сядзіць за гукарэжысёрскім пультам, паверце, гэта вельмі прыгожая, цікавая жанчына. Вось, і зараз рыхтуецца да эфіра Вікторыя Бацюкова, а мы развітваемся з вами, таму што канал «Культура» працягвае сваю работу, многа цікавага вы яшчэ сёння паслухаеце. Ну, а Алесь Мойскі, мой сённяшні суразмоўца, пойдзе займацца тэлевізійнымі праектамі. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.